У Мінску назовуць пераможцаў конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Увага і надзеі на яго асаблівыя. Як вядома, сёлета рэспубліканскі моладзевы інавацыйны праект падводзіць свае вынікі ў 10-ты раз. Гродзеншчына ў фінале конкурсу прадстаўляе 8 праектаў. У фінале вобласць прэзентуе праекты розных галін народнай гаспадаркі. Усяго ж у 10-м сезоне ў аргкамітэт конкурсу было пададзена болей за 1000 заяў. У кастрычніку-лістападзе 2020-х адбыліся раённыя адборы, потым абласныя. Ацэньваць ідэі маладых наватараў будзе рэспубліканскі экспертны савет, у складзе якога прадстаўнікі органаў выканаўчай і заканадаўчай улады, кіраўнікі прадпрыемстваў і арганізацый розных форм уласнасці і інвестары. Журы вызначыць імёны пераможцаў у дзвюх узростах. У ставых групах улічвацца будуць і вынікі онлайн-галасавання за лепшыя праекты па версіі інтэрнэт-карыстальнікаў афіцыйных паблікаў БРСМ у соцсетках. За 10 год існавання конкурс стаў візітнай карткай моладзевай арганізацыі, было рэалізавана звыш 3000 праектаў і ідэй. Удзел гродзенцаў у 100 ідэях для Беларусі заўсёды заўважны і выніковы.